Яшчэ 14 чэрвеня 1384 года хохмайстар падпісваў з Вітаўтам чарговую саюзную дамову з абяцаннем вярнуць бацькаўшчыну, а менш чым праз месяц Вітаўта, што называецца, і след прастыў у прусах. Ён дасягнуў паразумення з Ягайлам і вярнуўся ў Літву. Дакладна невядома, хто быў ініцыятарам прымірэння гэтых двух стречных братоў. Пазней Вітаўт пісаў, што Ягайла вяшчаў да яго слаўганцы і пісьмы з прапановамі аб прымірэнні. Летапіс вялікіх князёў літоўскіх таксама сцвярджае, што ініцыятарам паразумення быў Ягайла. Маўляў, Вітаўт так часта нападаў на літоўскую зямлю, што ўжо не было магчымасці яму супрацьстаяць. Вось цытата з гэтага летапісу. А вялікі князь часта ваяваў літоўскую зямлю, маецца на ўвазе Вітаўт. А вялікаму князю Ягайлу і Скіргайлу немагчыма ўжо было супраць яго стаяць, бо ў яго вялікая сіла сабралася. Тады князь вялікі Ягайла перазваў яго з немцаў і даў яму Луцк з усёй валынскай зямлёй, а ў літоўскай зямлі бацькаўшчыну яго. Дакладна невядома, якія землі Ягайла абяцаў вярнуць Вітаўту, той пазней скардзіўся, што яго ашукалі, Ягайла вярнуў не ўсё, што абяцаў. Фактам ёсць тое, што было дасягнутае паразуменне, Вітаўт даверыўся слову Ягайлы, а сам са свайго боку даказаў шчырасць сваіх намераў спосабам, якім пакінуў прусы. Пры адыходзе нарабіў шмат шкодаў крыжакам, між іншым знішчыў два іх замкі. Перамовы ўдалося захаваць у таямніцы, можа быць таму, што Вітаўт знаходзіўся ў прымежным замку і ганцы да яго ад Ягайлы не мусілі прабірацца праз ордэнскую тэрыторыю. У пачатку ліпеня 1383 года Вітаўт нечакана з'явіўся каля замка Юрбарк з вескай, што Ягайла і Скіргайла ідуць паходам на Рагнету і трэба ёй выслаць дапамогу. Паслаў гэты замак Судэмунта, які нечакана забіў комтура, узяў у палон віцэ-комтура і 10 братоў-рыцараў, а замак падпаліў. Потым Вітаўт сваёй дружынай вярнуўся ў Марыенбург, таксама ўзяў у палон крыжацкую залогу, а замак загадаў спаліць. І толькі пасля гэтага Вітаўт са сваімі людзьмі выправіўся назад у Літву. Даследчыкі па розных крыніцах выяснілі, якія ўладанні Ягайла перадаў Вітаўту пасля вяртання таго з эміграцыі на радзіму. Гэта была гарадзеншчына, якая стала такой асновай тэрытарыяльнай тытулатуры Вітаўта. Таксама Ваўкавыск, Камянец, Берасце, Мельнік, Бельск, Сураж. Это значыць, агулам значную частку бацькаўшчыны Вітаўт атрымаў. Але Ягайла не даў яму Трокаў, сталіцы Кейстута, бо там сядзеў Скіргайла, адзінакроўны брат і найбліжэйшы супрацоўнік вялікага князя літоўскага. Насуперак інфармацыі летапісу вялікіх князёў літоўскіх, Вітаўт у той час не атрымаў Луцк і валынскую зямлю, бо там валадарыў Любард, а потым ягоны сын Хведар. Такім чынам, Вітаўт пасля вяртання з першай эміграцыі атрымаў статус удзельнага князя, прычым стаў адным з буйнейшых удзельных князёў, магчыма, другім пасля Скіргайлы. Аднак і мовы не было пра сістэму даўмвірату, як у Альгерда з Кейстутам. І таксама, як у адносінах паміж Ягайлам і яго братам Скіргайлам. Адразу пасля вяртання ў Літву Вітаўт намовіў Ягайлу на паход у Прусію супраць замка Марыенвердер, і гэты паход быў праведзены пасля стараннай падрыхтоўкі. Замак узялі ў аблогу, падмога на чале з вялікім маршалам не дала рады эту аблогу зняць, і ў лістападзе гэты замак капітуляваў, ліцвіны яго спалілі. Зразумела, ордэн пасля ўцёкаў Вітаўта рыхтаваў помсту, але вялікі паход адцягнуўся, затрымаўся і адбыўся ажно у жніўні наступнага 1385 года. У пачатку таго года яму перашкодзіла неспрыяльнае надвор'е, потым Ягайла цягнуў час, каб падрыхтавацца лепш да абароны. Ён прапанаваў абмен палоннымі, хохмайстар пагадзіўся. Нават была дамова пра асабістую сустрэчу на вышэйшым узроўні, які раней на востраве ракі Дубісы. Дагаворыліся, гаварылі пра дэталі, высылалі наўзаем глейты, спецыяльна такія прывілеі бяспекі, і так справа зацягнулася на некалькі месяцаў. Вяртанне Вітаўта на радзіму прыйшлося якраз на час, калі пачыналася новая справа, пачыналася гістарычная падзея, якая істотна паўплывала на лёс некалькіх краінаў Еўропы.
У гісторыі яна вядомая як Крэўская унія.